Палітыка — гэта не толькі рэальныя палітычныя сітуацыі, дзе ўзаемадзейнічаюць палітычныя суб'екты, але, як мы ўжо казалі раней, гэта і пэўны тып палітычнай камунікацыі. І гэтая палітычная камунікацыя, яна не заўсёды напроставая, яна можа быць апасродкаваная, яна нават можа быць пэўным адлюстраваннем таго, што адбываецца ў наяўнай палітычнай рэальнасці. Тое, што непасрэдна разгортваецца ў палітыцы, яно дублюецца ў рэальнасці экрану грамадскай свядомасці. Мы называем экранам грамадскай свядомасці перш за ўсё медыйную рэальнасць. Канешне, туды сёння ўваходзяць і новыя медыя, і сацыяльныя сеткі. Але мы бачым гэтую палітычную рэальнасць не толькі сутыкаючыся з ёй на вуліцы ці камунікуючы наўпрост з палітыкамі падчас сустрэчы з імі ці наведваючы нейкія парламенцкія слуханні, што ў Беларусі не так проста, мы сустракаемся з адлюстраваннем гэтай палітычнай рэальнасці на экранах тэлебачання, у сацыяльных сетках, у газетах, блогах і гэтак далей. І мы маем такое падваенне рэальнасці, вось наўпроставай гэтай рэальнасці і таго, што адлюстравана на экране. Гэта амаль як падчас таго, як мы праглядаем на стадыёне нейкі футбольны матч. Мы бачым две каманды, якія вядуць барацьбу адна з адной, але мы таксама бачым табло, на якім адлюстраваны рахунак гэтага матчу. І мы бачым, хто выйграе, а хто прайграе. І вось гэтая медыйная рэальнасць, экран грамадскай свядомасці, гэтае адлюстраванне, яно звязанае не толькі з тым, каб дакладна адлюстраваць тое, што адбываецца, але каб надаць пэўныя рэйтынгі, паказаць кагосьці ў добрым свеце альбо наадварот. Натуральна, што кожны палітычны суб'ект імкнецца да таго, каб гэтае адлюстраванне было найлепшым. Але ж вось тая сітуацыя, што мы бачым перш за ўсё адлюстраванне, а не рэальную палітычную дзейнасць, яна разводзіць адное з іншым. І мы бачым сцэну, палітычную сцэну, якая разгортваецца ў гэтай медыйнай прасторы на экране грамадскай свядомасці, і мы часцей за ўсё не бачым арэну рэальнай палітычнай барацьбы, дзе сутыкаюцца палітычныя сілы, там, дзе адбываюцца нейкія рэальныя здзелкі паміж палітычнымі сіламі, там, дзе адбываюцца рэальныя працэсы мабілізацыі. Тое, што не адлюстравана на экране, амаль не мае шансаў сёння паўплываць нейкім чынам на палітычнае жыццё. Таго, што няма ў медыйнай прасторы, амаль не існуе ў рэальным жыцці. Але адное ніколі не замяшчае другое. Палітычная сцэна застаецца заўсёды палітычнай сцэнай, тады як палітычная арэна застаецца палітычнай арэнай. І мы можам бачыць дастаткова розныя карцінкі таго, што ёсць на сцэне і на арэне. Палітычная сцэна, экран масавай свядомасці выкарыстоўваецца у тым ліку і для маніпуляцыі палітыкай, для накіравання палітыкі ў тым ці іншым рэчышчы. Часам некаторыя з'явы з'яўляюцца як палітычнае шоу на экране, хаця яны маюць вельмі малое значэнне для рэальных палітычных раскладаў. Вось сёння дастаткова цікава паназіраць за тым, што разгортваецца на палітычнай сцэне у нашага суседа на Ўкраіне. Некаторы час таму ва Ўкраіне была вельмі цікавая сітуацыя з вяртаннем Саакашвілі, Міхаіла Саакашвілі, які быў губернатарам Адэскай вобласці, ва ўкраінскую палітыку. Гэта было такое шоу з перасячэннем мяжы, дзе шмат людзей дапамагалі яму перайсці праз гэтую мяжу. Прычым ён парушае закон, але ніхто яго не затрымлівае. І потым зноў сітуацыя, калі праваахоўныя органы спрабуюць яго арыштаваць,
але не арыштоўваюць, ён застаецца на свабодзе і далей вядзе палітычную агітацыю. Гэта вельмі моцна асвятляецца ва ўкраінскіх СМІ, і гэта стварае візію таго, што асноўная праблема ўкраіны ці асноўнае, што адбываецца ў украінскай палітычнай рэальнасці, гэта барацьба паміж прэзідэнтам Петром Парашенка і вось новым палітыкам, які кідае выклік гэтаму прэзідэнту, гэтаму алігарху, які вядзе ўкраіну не па шляху рэформ, а па іншым шляху. А вось Саакашвілі гэта якраз такі рэфарматар, які можа правесці неабходныя для ўкраіны рэформы. І гэта рэальнасць палітычнай сцэны. Але у рэальнасці палітычнай арэны адбываюцца зусім іншыя працэсы. Ва ўкраіне ідзе зацятая барацьба паміж алігархіяй, якая кантралюе ўсю палітычную сістэму ўкраіны і не дае ёй змяняцца, і рэальнымі рэфарматарамі, па большасці сканцэнтраванымі ў грамадскім сектары ўкраіны, які прыкладае вельмі вялікія высілкі для таго, каб ажыццявіць рэальныя рэформы ў рэальных сферах украінскага жыцця, у мясцовым самакіраванні, рэформы адукацыі, судовай сістэмы, антыкарупцыі і гэтак далей. І гэта зацятае змаганне адных людзей з іншымі, якія не рэпрэзентаваныя ў палітычнай сцэне. І ў палітычнай сцэне мы бачым вось гэтую фіктыўную раскладку барацьбы, якая адцягвае ўвагу звычайных грамадзянаў ад вельмі напружанай сітуацыі, вельмі цяжкіх складаных рэформ, якія ажыццяўляюцца у нашай суседняй краіне. Як было б правільна арганізаваць адлюстраванне палітычнай рэальнасці на палітычным экране? На палітычным экране мы мусілі мець пэўную сістэму фільтраў і крытыкі таго, што адбываецца ў палітычнай рэальнасці. У пэўным сэнсе аб'ектыўнасць медыа, пэўная этыка медыа, якая імкнецца для адлюстравання той палітычнай рэальнасці, сапраўдных апініяў, якія ёсць на палітычнай арэне, ёсць тым, што магло б дапамагчы нам бачыць палітыку, як яна ёсць. Гэта зноў-такі зусім ніколі немагчыма выявіць да канца, але мы можам набліжацца да гэтага. І вось сістэма медыйных фільтраў, сістэма крытыкі, наяўнасць палітычнай аналітыкі, наяўнасць публічных дэбатаў на палітычным экране, яна дазваляла нам канцэнтраваць пэўныя меркаванні і разводзіць іх, прадстаўляючы іх на экране. У ідэальным сэнсе усе тыя палітычныя праграмы, якія маюць палітычныя суб'екты, мусяць прайсці праз гэтыя фільтры, і некаторыя з іх згубяцца пад гэты час, не пераадольваючы вось гэтых крытычных бар'ераў, а некаторыя прайдуць. І тады ў грамадстве можа з'явіцца рэпрэзентацыя двух розных меркаванняў пра праграмы развіцця краіны. І гэтыя меркаванні будуць замацаваныя на розных альтэрнатыўных суб'ектах. І вось мы, калі маем вось гэтую рэпрэзентацыю двух палітычных суб'ектаў з двума меркаваннямі на экране, тады мы маем у пэўным сэнсе ідэальную сітуацыю функцыянавання экрану. Толькі тады вось тыя назіральнікі, грамадзяне, якія углядаюцца ў палітычны экран, праз яго маюць доступ да палітычнай рэальнасці, могуць абіраць той ці іншы шлях развіцця. Але у сённяшняй сітуацыі альбо праз маніпуляцыю кантраляванымі медыа аўтарытарныя лідары не дазваляюць такой сітуацыі скласціся. Мы маем зазвычай толькі адно меркаванне. Напрыклад, у сітуацыі з смяротным пакараннем у Беларусі мы маем толькі адное меркаванне пра тое, што гэтае смяротнае пакаранне неабходнае і менавіта яно стрымлівае рост злачыннасці. Але мы не бачым на экране іншых меркаванняў. Мы не бачым папросту дыскусіі і абмеркавання гэтага. А калі гэтага няма, то і ў грамадстве, у рэальнасці палітычнага жыцця адсутнічаюць гэтыя альтэрнатыўныя меркаванні і пачынае дамінаваць тое, што рэтранслюецца праз экран. І плюралізм медыа, ён забяспечвае наяўнасць гэтых розных меркаванняў, а значыць магчымасць выбару. Калі гэтых меркаванняў няма як розных, то і самога выбару няма. Але ўсё не так проста.
Усё не так проста, таму што плюралістычнасць медыа і шматлікія медыа сёння, у тым ліку сацыяльныя сеткі, якія замяшчаюць традыцыйныя медыа, ствараюць і іншыя эфекты рэпрэзентацыі палітыкі. Па сутнасці сёння мы маем вельмі шмат тых, хто піша пра палітыку і стварае меркаванне пра палітыку. Кожны, хто сёння з'яўляецца карыстальнікам сацыяльных медыа, можа ствараць свой вобраз палітычнай рэальнасці. І гэтых вобразаў вельмі шмат, і мы не можам арыентавацца на нейкі з іх. Больш за тое, сеткі, сацыяльныя сеткі арганізаваныя тэхналагічна. Мы не можам поўнасцю кантраляваць тое, што мы бачым на старонках сацыяльнай сеткі. Алгарытмы Фейсбуку падкідваюць нам тую інфармацыю, якую, як думае Фейсбук, мы жадаем бачыць. І тое самае адбываецца ў фільтрацыі сябраў у Фейсбуку. Калі рэальнасць тэлебачання ствараецца людзьмі, якія стаяць па-за экранам, і мы не можам паўплываць на іх меркаванне, гэта яны ствараюць тую карцінку, якую ўрэшце рэшт мы спажываем, то ў сацыяльнай сетцы мы вельмі проста можам адключыць тых, каго мы не хочам чытаць. Мы можам самі пазбавіць сябе ад наяўнасці альтэрнатыўных меркаванняў. І так вельмі часта робіцца. Мы выдаляем сяброў тых, хто аперуе нейкім альтэрнатыўным меркаваннем, якое нам не падабаецца. І гэта стварае такія своеасаблівыя бурбаўкі, замкнёныя ў саміх сабе, дзе мы бачым толькі такіх, як мы самі. І мы думаем, што палітычная рэальнасць – гэта тое, што думаем мы, не бачачы фактычна той разнастайнасці таго, што ў рэальнасці адбываецца ў палітычным жыцці. Мы апынаемся у сітуацыі таго, што называецца эхо-чамбер, эхо-комната, дзе нашае выслоўе нібыта адбіваецца проста ад іншых карыстальнікаў сеткі, якія паўтараюць нашае ж уласнае меркаванне.